Спадарня Эпплбаум, рады вас бачыць. Вялікі дзякуй, што пагадзіліся на інтэрв'ю. Вялікі дзякуй. Для зручнасці я буду размаўляць па-англійску, але магу па-расейску. Я ведаю, што вы валодаеце шмат якімі мовамі нашага рэгіёну, але для гэтага інтэрв'ю мы дамовіліся размаўляць па-англійску. Маё першае пытанне тычыцца канцэпцыі гэтай кнігі. Вы мяркуеце, што існуе ўзаемазвязаная група аўтарытарных рэжымаў, якія дапамагаюць адзін аднаму разбураць сусветны парадак. Хто ўваходзіць у гэтую карпарацыю аўтакратаў, якім чынам яны кідаюць выклік сусветнаму парадку? How do they challenge the global order? So, first of all, the three most important are Russia, China, and Iran. Тры найважнейшыя краіны ў гэтай кааперацыі – Расія, Кітай ды Іран. Але ёсць шмат памагатых, другарадных краінаў, якія таксама ў ёй бяруць удзел. У кнізе я пішу пра Паўночную Карэю, Венесуэлу, Зімбабве. Імаверна, цяпер можна дадаць Азербайджан, можна дадаць групу краінаў у Заходняй Афрыцы, можна дадаць Кубу, Нікарагуа, М'янму і гэтак далей. Іх яднае не ідэалогія. Гэта вельмі розныя краіны, у іх розныя мэты. Некаторымі з іх кіруе адна асоба, у іншых за стырном стаіць кіроўная партыя. У іх розная эстэтыка, у іх рознае бачанне свету. Так, іх яднае фінансавыя інтарэсы, гэта праўда, але іх таксама яднае рашучасць супрацьстаяць ліберальнаму свету. Філасофія вяршэнства закону, прававой дзяржавы, правоў чалавека, празрыстасці і падсправаздачнасці ўлады вельмі небяспечная для іх. І менавіта гэтую рыторыку яны чуюць ад сваёй унутранай апазіцыі. Яны таксама чуюць гэтую рыторыку з боку Еўропы, Амерыкі, Японіі ды Аўстраліі, таму яны імкнуцца падарваць гэтую філасофію, а таксама краіны дэмакратычнага свету, якія яе выпрацоўваюць. Так што рэч не толькі ў грошах. За гэтым супрацьстаяннем сапраўды стаіць ідэя. Проста гэта не пазітыўная ідэя. Іх яднае імкнення не рухацца да нечага, а супрацьстаяць. Ім трэба знішчыць ліберальныя каштоўнасці. You partially mentioned this concept of Вы ўжо сказалі, што дыктатуры абараняюцца ад ліберальных каштоўнасцяў. Владзімір Пуцін і ягоныя прапагандысты адкрыта заяўляюць, што ва ўкраіне ваююць не з украінцамі, а з так званым калектыўным захадам, ліберальным захадам, што вырадзіўся. Але ці існуе гэты калектыўны захад насамрэч? Ці не ёсць гэты выраз чарговым прапагандысцкім клішэ сталінскіх часоў? I mean, collective West is the wrong word. I mean, there is something like a democratic world. Калектыўны захад – гэта не канкрэтны тэрмін. Я хочу сказаць, што дэмакратычны свет сапраўды існуе. Ёсць краіны з агульнымі каштоўнасцямі і падобнымі палітычнымі сістэмамі. Гэтыя краіны здольныя працаваць разам. Яны аб'ядналіся, каб падтрымаць Украіну. Няправда, што Захад увёў усе свае ўзброеныя сілы ва Украіну. На жаль, ваююць толькі украінцы. Так што вобраз расійскай арміі, якая змагаецца з Захадам, проста смешны. Расейцы ваююць з украінскім войскам, якое мае замежную зброю. Але насамрэч стварэнне калектыўнага дэмакратычнага свету, і пра гэта я пішу ў кнізе, гэта акурат тое, што нам неабходна. Нам патрэбная кааліцыя ліберальных дзяржаваў, каб падумаць, як мае кіравацца інтэрнэт, як яго рэгуляваць, каб ён быў сумяшчальны з дэмакратыяй, а не разбураў яе. І, вядома, нам патрэбная кааліцыя дэмакратычных краінаў, гатовых змагацца з беззаконнем і гвалтам, гатовыя даць адпор дзяржавам, што жадаюць нападаць на іншыя краіны і разбурыць іх, ці з дапамогаю звычайных узброеных сілаў, ці з дапамогаю тэрарызму. Нейкае аб'яднанне адбываецца, але я не перакананая, што мы робім дастаткова. And we do some of that, but I'm not sure we do quite enough. I would like also to ask the question, У працяг рыторыкі аўтарытарных рэжымаў яны ўвесь час паўтараюць, што змагаюцца за нацыянальны суверэнітэт, ды і супрацьстаяць спробам Вашынгтону зняволіць іх народы. Дык што ж насамрэч азначае слова суверэнітэт для Владзіміра Пуціна, чаго насамрэч жадае Вашынгтон ад расейцаў, ад венесуэльцаў? Putin means something very specific when he talks about sovereignty. Кажучы пра суверэнітэт, Пуцін мае на ўвазе нешта вельмі канкрэтнае. Ён заяўляе, што ў яго ёсць суверэннае права рабіць усё, што ён захоча, унутры сваёй краіны. Ён можа арыштоўваць людзей, збіваць іх, але ён таксама хоча атрымаць права рабіць тое ж за межамі сваёй краіны. Пуцін хоча мець права сказаць: я суверэнны, таму я магу ўварвацца ва ўкраіну і знішчыць украінскую дзяржаву. І вы не спыніце мяне. Я магу рабіць усё, што захачу. Суверэнітэт у ягоным разуменні, і на гэта трэба звярнуць увагу. Ёсць не ў кожнай краіны. Ukraine does not have sovereignty.
I think in his mind, even Europe doesn't really have sovereignty. Ва Ўкраіне, на ягоную думку, няма суверэнітэту. Я думаю, у ягоным разуменні нават у Еўропы няма суверэнітэту. Суверэнітэт ёсць толькі ў краінаў, што могуць урывацца ў іншыя дзяржавы. Ён упэўнены, што ў гэтым плане не мусіць быць ніякіх абмежаванняў. Безумоўна, гэта дыаметральна супрацьлеглая ідэям Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Іх сфармулявалі пасля Другой сусветнай вайны. Паводле іх межаў не мяняюць сілаю. Гэта таксама дыаметральна супрацьлегла ўсім нашым уяўленнем пра сучасную Еўропу. У Еўропы быў жудасны досвед дзвюх сусветных войнаў, развязаных імперыялістычнымі краінамі, якія імкнуліся навязаць свой парадак іншым. І пасля Другой сусветнай вайны ўсе пастанавілі, што гэтаму трэба пакласці канец. Our idea is that there should be something called universal rights. Наша ідэя ў тым, што мусіць існаваць нешта званае усеагульнымі правамі. Ёсць нешта званае правамі чалавека. Гэтыя правы ёсць у кожнага чалавека. Людзі маюць права на свабоду слова, павагу да ўласнай годнасці, правасуддзя. Ад усяго гэтага Пуцін хоча пазбавіцца. Менавіта гэта ён мае на ўвазе, гаворачы пра змяненне сусветнага парадку. Ён не жадае, каб існавалі ўсеагульныя правы. Ён хоча, каб усе рашэнні прымалі толькі тыя, хто мае найбольшую сілу. Only the people who have the most power to be able to make all the decisions. But what about these claims that Washington especially... А што наконт заяваў, быццам бы Вашынгтон жадае чагосьці ад расейцаў, ад венесуэльцаў, гэтак далей. У чым жа заключаецца інтарэсы еўрапейскага звязу ЗША ў Расіі? So, right now our interest from Russia is that Russia leave Ukraine and go back to its borders. Цяпер нашыя патрабаванні да Расіі заключаюцца ў тым, каб яна пакінула ўкраіну і вярнулася да сваіх межаў, бо Расія пагражае еўрапейскай бяспецы. У гэтым прычына, праз якую еўрапейцы ўзброіваюцца, прычына, праз якую Швецыя і Фінляндыя ўступілі ў НАТО, пра што мы збіраемся ўмацоўваць нашу абарону. Мы хочам абараніць Еўропу ад Расіі. У нейкім сэнсе Пуцін моцна матываваў Еўропу пераўзброівацца. Што нам яшчэ трэба? Чаго мы жадаем, напрыклад, ад Венесуэлы? Мы хочам, каб Венесуэла вярнулася на шлях вершэнства закону, перастала пладзіць галечу і уцекачоў. З Венесуэлы з'ехала больш уцекачоў, чымся з Украіны. Гэтая краіна была самай багатай у Паўднёвай Амерыцы, а цяпер зрабілася самую бедную на кантыненце. Яе разбурыў карумпаваны мафіёзны рэжым, а цяпер ён стварае праблемы ўсім астатнім. Але што рабіць з гэтымі аўтарытарнымі рэжымамі? У сваёй кнізе вы апісваеце, як расійская ваенная, палітычная, эканамічная дапамога дазволіла Александру Лукашэнку і Нікалясу Мадура здушыць мірныя пратэсты ў сваіх краінах. Ці азначае гэта, што эпоха негвалтоўных рэвалюцыяў канчаткова сышла ў мінулае? Што будзе пасля? I don't know if it's definitely gone, but it's clear that the Я не ведаю, ці сышла яна ў мінулае, але відавочна, што аўтакратычныя рэжымы цяпер лепш падрыхтаваныя да барацьбы з гэтымі рэвалюцыямі. Тэхналогіі сачэння, інтэрнэт-тэхналогіі даюць ім больш магчымасцяў кантраляваць людзей. Яны атрымалі больш магчымасцяў сачыць за насельніцтвам, а таксама зразумелі, што ім трэба змагацца не толькі з асобнымі людзьмі, але і з ідэямі. Яны сталі змагацца з ідэямі вершэнства закону, правасуддзя і свабоды. Варта адзначыць, што найперш яны сталі змагацца з ідэямі аптымізму і надзеі. Вось да чаго асабліва прыкладаюць намаганні Пуціна і ягоны сябар Лукашенка. Яны хочуць забіць надзею, зрабіць людзей цынічнымі нігілістамі. Яны хочуць прымусіць людзей думаць, што нічога ніколі не зменіцца, а калі зменіцца, то стане горш. Яны хочуць, каб людзі верылі, што калі ў іх дома дрэнна, то на захадзе ўсё яшчэ горш. У гэтым і заключаецца іхная ідэя. Яны хочуць зрабіць людзей апалітычнымі. Яны жадаюць, каб людзі не цікавіліся палітыкаю, нічога нават не ведалі пра яе. Яны хочуць, каб людзі казалі: «Я нічога не магу з гэтым зрабіць, я здаюся». Лепшага свету не існуе, усе такія жа карумпаваныя, як і мы. Менавіта так, няма лепшага свету за нашых. Гэта адна з прычынаў, чаму яны заўсёды глядзяць у мінуўшчыну. Яны гавораць пра вялікае мінулае, пра Петра Вялікага або Другую сусветную вайну, бо не хочуць, каб людзі глядзелі наперад. Эканамічная магутнасць Расіі і Кітаю пабудаваная на заходніх тэхналогіях і гандлі з Захадам. Якія памылкі былі дапушчаныя ў стасунках з Кітаем і Расіяй? Як пазбегчы гэтых памылак у сённяшніх стасунках з В'етнамам, Індыяй, Катарам і Азербайджанам? So, the assumption in the 1990s
У 1990-е гады палітыкі лічылі, што гандаль з Расіяй і Кітаем можа быць палітычна нейтральны, узаемавыгадны. Мы гандлюем з вамі, вы гандлюеце з намі, усе выграюць. Трэба сказаць, што ў Расіі таксама ў гэта верылі. І нават нейкі час гэта працавала. Гэты механізм у нейкай ступені працаваў нават у пачатку 2000-х. Тое ж адбывалася ў Кітаі. Аднак надышоў момант, калі рэжымы змяніліся. У Расіі гэта выразна выявілася ў 2014 годзе пасля рэвалюцыі на Майдане ва Ўкраіне, але пачалося ўсё раней. У Кітаі ўсё пачалося мяняцца, калі Сі Цзіньпін пачаў узыходжанне да ўлады. Рэжымы сталі сістэматычна выкарыстоўваць гандаль з намі для ўласнага ўзбагачэння і пашырэння сваіх магчымасцяў. У Кітаі пачалі красці заходнюю інтэлектуальную ўласнасць, каб выкарыстоўваць выкрадзеныя тэхналогіі для ўзмацнення кітайскіх уладаў і вайскоўцаў. Расіяне з самага пачатку выкарыстоўвалі заходнюю фінансавую сістэму для ўзбагачэння канкрэтных асобаў, каб пабудаваць рэжым, які мы цяпер ведаем як пуцінізм. Захад, то бок Амерыка і Еўропа павінны былі ўбачыць гэтыя працэсы значна раней. America and Europe should have seen much earlier. Now diplomats in the European Union in Ukraine are... Цяпер дыпламаты Еўрапейскага звязу Украіны абмяркоўваюць магчымасць правесці новы мірны саміт з удзелам Расіі. Яны абмяркоўваюць магчымасць мірных перамоваў з пуцінскім рэжымам. Як вы думаеце, што адбудзецца, калі гэтую вайну проста замарозіць на цяперашняй лініі фронту? Як гэта адаб'ецца на Ўкраіне, якія будуць наступствы для Еўропы і ўсяго свету? So, first of all, I hear this thing about negotiations, and actually I've been hearing it for 2 years. So... Я чую пра гэтыя перамовы ўжо 2 гады, нічога новага. Я перакананая, што з Расіяй нейкія перамовы ўвесь час вядуцца, аднак ёсць дэталі, якіх дасюль мне ніхто не растлумачыў. Добра, вы хочаце замарозіць канфлікт. Як вы прымусіце Расію спыніцца ваяваць? Мы можам прымусіць Украіну спыніцца ваяваць, праўда? Як саюзнікі мы можам аказваць на Украіну ціск, але як вы прымусіце Расію спыніцца ваяваць? І я не чула, каб нехта растлумачыў мне, як гэта адбудзецца. Я не разумею, як гэтыя перамовы прымусяць Расію спыніцца, а па-другое, нават калі Расія спыніцца і нават калі мы нейкім чынам замарозім канфлікт на цяперашняй лініі фронту, дык што адбудзецца потым? Калі ва Ўкраіны не будзе рэальных гарантыяў бяспекі, войскаў НАТО на сваёй тэрыторыі ці можа быць сяброўства ў НАТО, то хто захоча вяртацца ва Ўкраіну? Навошта камусьці адбудоўваць Украіну? Расія будзе заставацца пагрозаю, калі Расія не будзе пераможаная, ці калі Расія не зразумее, што вайна была памылкаю, небяспека застанецца. Як доўга, на ваш погляд, будзе доўжыцца гэтае супрацьстаянне паміж аўтарытарнымі рэжымамі і ліберальным светам? Яно зойме гады, дзесяцігоддзі? Дзесяцігоддзі, да канца нашага жыцця, менавіта так. Я нарадзіўся ў час перабудовы і вельмі верыў, што маё пакаленне пабачыць светлую будучыню. Я пачынала сваю кар'еру з таго, што пісала пра падзенне камунізму ў Польшчы. Я была тут у 1989 годзе, і я таксама верыла ды спадзявалася на гэта. Але цяпер канфрантацыя, рэчаіснасць, яна ёсць і будзе трываць доўга. Ці думаюць палітыкі на Захадзе пра пасляваенны лад Еўропы, пра новыя контуры, прынамсі, еўрапейскага кантыненту? Post-war meaning after the Ukraine war. Пасляваенны, гэта значыць пасля вайны ва Ўкраіне? Я не думаю, што палітыкі дайшлі да гэтай стадыі. Пакуль не гавораць пра пасляваенную Ўкраіну, я чула размовы наконт таго, што можна зрабіць для аднаўлення Ўкраіны. Кажуць таксама пра тое, як рэформаваць еўрапейскую абарону. Думаю, цяпер ніхто не верыць, што заканчэнне вайны ва Ўкраіне прывядзе да спынення ваеннай пагрозы з боку Расіі. Людзі рыхтуюцца да доўгатэрміновага супрацьстаяння. Гэта азначае, што, да прыкладу, рэжым Александра Лукашэнкі можа карыстацца гэтую нявызначанасцю і дзесяцігоддзямі прыгнятаць уласны народ. Тое, як скончыцца вайна, моцна паўплывае на Беларусь. Перамога Ўкраіны зробіцца сур'ёзным ударам для рэжыму ў Менску. Відавочна, што змена характару расійскага рэжыму таксама зменіць Беларусь. Цяпер Беларусь цалкам залежная ад Расіі. Я спадзяюся, што працэсы, якія ініцыявала гэтая вайна, у канчатковым выніку зменяць і Беларусь. Гэта сапраўдная трагедыя. Беларусь еўрапейская краіна, яна мела ўсе шансы зрабіцца квітуючую. Там вельмі таленавітыя і адукаваныя людзі. У большасці сваёй вельмі мірна настроеныя. Украіны няма ніякіх уласных ваенных амбіцыяў, няма ніякіх прычынаў, каб Беларусь заставалася адным з самых жахлівых, жорсткіх рэжымаў на кантыненце. Думаю, беларускі народ заслугоўвае найлепшага. And my last question for today about change in Russia.
І маё апошняе пытанне на сёння пра змену Расіі. Незважаючы на ўсе нашы намаганні, паводле пытанняў грамадскай думкі, большасць насельніцтва пасіўна ці актыўна, але па-ранейшаму падтрымлівае вайну супраць Украіны і антызаходнюю рыторыку. The war against Ukraine and We don't know that. We don't know that. When you're in Russia and you answer opinion polls, Мы гэтага не ведаем. Уявіце, вы ў Расіі і бярэце ўдзел у сацыяльным апытанні. Хтосьці тэлефануе вам і кажа: Владимир Владимирович, вы падтрымліваеце вайну? Што вы адкажаце? Вядома, падтрымліваю. Так што я была б вельмі асцярожная са сцвярджэннямі пра падтрыманне вайны. Памятайце, мы гаворым пра вельмі апатычнае насельніцтва, якое не бярэ ўдзелу ў грамадскім жыцці, не ўцягнутае ў грамадскую дыскусію. Што падтрымліваюць ці не падтрымліваюць гэтыя людзі, застаецца незразумела. what they support or don't support is still very unclear. There was a very interesting moment at the time of the Prigozhin rebellion. Падчас бунту Прыгожина быў вельмі цікавы момант, калі ён увайшоў у Ростов са сваімі людзьмі і баявымі машынамі. Вы памятаеце, не было ніякага народнага паўстання. Ніхто не выйшаў спыніць яго. Ніхто не сказаў, маўляў, гэтыя найміты ідуць захопліваць наш горад. Трэба даць ім адпор. Людзі пасіўна ставяцца да вайны. Калі б заўтра нешта здарылася з Пуцінам, ці сталі б людзі яго абараняць? Не думаю. I don't think so. And in long term, what should be done? А ў доўгатэрміновай перспектыве што трэба зрабіць з заходняга боку, з боку расейцаў, каб ператварыць Расію ў мірнага суседа ў Еўропе? A political system which didn't have imperialism at its heart. Патрэбная палітычная сістэма, у аснове якой не ляжыць імперыялізм, лідар, які не ўяўляе сябе новым увасабленнем Пятра Вялікага. Для мяне дастаткова было б лідара, які клапоціцца ўласна пра Расею, расейцаў ды іхны дабрабыт. У Расіі найбольш небяспечна якраз яе настойлівае імкненне навязаць сваё імперскае бачанне суседзям і ўсяму свету. Што ж, будзем спадзявацца, што гэта здарыцца. Вялікі дзякуй, што пагадзіліся сустрэцца з намі, а таксама за гэтую сапраўды цікавую размову. Thank you so much. Вялікі дзякуй.